У параўнанні з мінулым годам у цэлым колькасць злачынства ў дачыненні да пажылых грамадзян знізілася амаль на 13%, але ў апошні час ускладнілася сітуацыя, звязаная са здзяйсненнем маёмасных злачынстваў. Нярэдка пажылыя грамадзяне становяцца і ахвярамі правапарушэнняў з боку сумесна пражываючых з імі асоб асацыяльных паводзінаў. Таму праваахоўныя органы праводзяць прафілактычныя меры сярод гэтай катэгорыі насельніцтва. Направляем свои профилактические меры на лиц асоциального поведения. Проводим с ними профилактическую работу. Привлечение к административной ответственности, если уже речь идет о совершении ими противоправных действий, такие как насильственные действия, причинение легких телесных повреждений. Такога роду злачынства неаднаразова здзяйснялася ў дачыненні да Марыі Астапчук. Пенсіянерка пражывала з сынам і ўнукам. Жылі ціха і мірна, пакуль любімы ўнучак не стаў падымаць руку на сваю бабулю. Зараз правапарушальнік адбывае пакаранне ў калоніі строгага рэжыму. Марыя Ільінічна ўпэўнена, усяму віной сябры і моцны напой у бутэльцы. З друзьями от пойде, вип'ють і буянить. А он так, если трезвый, он нормальный парень. Я не хочу лишнього сказати. Та вдарив мене перший раз. Не хочу обіжатися, говорити, що ні. Було. У Ленінскім раёне Брэста ў цэлым злачынства ў дачыненні да пажылых грамадзян стала менш. У мінулым годзе зафіксавана 22 выпадкі, у гэтым 14. Як і ў вобласці, тут ускладнілася сітуацыя, звязаная з маёмаснымі злачынствамі. Приносили посуду, подарки, парфюмерию, представляли это дорогим имуществом и продавали втридорога, скажем так. Люди подписывали договора, непосредственно потом при обращении в магазин узнавали, что цена данного товара в 3 раза ниже. Супрацоўнікі аддзела ўнутраных спраў Ленінскага раёна рэгулярна праводзяць прафілактычныя мерапрыемствы па папярэджанні такога роду правапарушэнняў. Инспектора милиции на своих обслуживаемых административных участках посещают престарелых граждан, раздаются сведения об участковых инспекторах милиции. Разъясняем гражданам о недопустимости пускать по месту жительства лиц цыганской национальности. Обязательно проверять документы у лиц, которые представляются социальными работниками. Праваахоўнікі адзначаюць, даверлівасць – галоўны вектар, які накіроўвае злачынцаў менавіта да людзей сталага ўзросту. Да пажылых прасцей увайсці ў давер. Прафілактычная работа сярод грамадзян не праходзіць дарэмна. Пенсіянерка Людмила Смирнова ведае, што трэба адказаць нечаканым прадаўцам. Я с ними очень просто разговариваю. Я скажу, у меня все есть, грубо говоря, мне ничего не надо. Вот, здоровье вы мне все равно не добавите, а мне своего хватит. Супрацоўнікі праваахоўных органаў папярэджваюць, ні ў якім разе нельга пускаць у жыллё старонніх, не купляць у незнаёмых людзей з рук электрапрыборы ці іншыя тавары. У выпадку завагі незнаёмых падазроных асоб адразу паведаміць пра гэта ў міліцыю. Самае галоўнае – быць пільнымі. Анастасія Кузіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».